Вітаю, спадарства, з вами падкаст «Вальнадумства», з вами я, Алексей, і са мной знову Францішак. Вітаю, Францішак. Всіх вітаю. Так, у нас, на жаль, за гэтыя 2 тыдні не так уж шмат цікавых навінаў было. Для мяне самая цікавая навіна — гэта што расейцы ўжо амаль знішчылі электрапастачанне ва ўкраіне, то-бок у нас нават зараз лета, цёпла, але святла няма, і просто жудасна думаць, што будзе ўзімку. Таму да, трэба, не ведаю, трэба штосьці у краіне Еўразвязу разам прыдумаць, каб гэтую праблему вырашаць, тому что гэта будзе просто якась гуманітарная катастрофа, я думаю, узімку. Вось у меня была такая ідэя взять всем беларусам, скинуться и на мяжы Украины и Польши пабудаваць электрастанцыю і прадаваць Украіне гэтую энергію. Ну, гэта так, это жартоўная такая ідэя. Я думаю, что яе можна развіць, чтоб еўрапейцы пабудавалі там нейкія электрастанцыі, каб калі вось гэтыя пікі напругі у сетцы, то яны кампенсавалі. Вот. Ну, я не ведаю, ну, тут трэба з энергетыкамі размаўляць. Вот, дарэчы, туркі, яны робяць такія караблі, то есть плывучыя электрастанцыі, і Россия штосьці ну, не хоча іх атакаваць, потому что боится Турции. Так что, может быть, и нам штосьці такое придумать, ну и нам, еўрапейцам, але цяжка гэта все выглядае. А як пакуль што на это глядзяць, якія прагнозы на зіму? То бок ці ёсць нейкі там ужо план ва ўрада, які яны агучвалі ці не агучвалі, ці яны агучвалі можа, што яны рыхтуюцца до такой холоднай зімы? А яны не агучваюць. Ну, то яны кажуць, што мы рыхтуемся, но кажуць, што будзе цяжка, а канкрэтныя планы яны не кажуць, і гэта добра. Чаму гэта добра? Таму что ты скажаш, што мы там пабудуем новую электрастанцыю, расейцы уже такі: «Так, а трэба гатаваць зброю, каб знішчыць гэтую электрастанцыю». Трэба, ну, нужны, патрэбныя новыя ідэі, то-бок на лета, умоўна, там, не ведаю, каб зняць падаткі на там сонечныя панелі гэты, чтоб яны там сталі танней просто для людзей. Можа, маленькія міні-электрастанцыі будаваць, гэта ўжо больш пра зіму. То-бок гэту праблему, ну, не думаю, что она там на 100% вырашальна, але калі людзі зімой будуць сядзець там по 20 гадзін без святла, ну, гэта будзе цяжка, улічваючы, что тут не ва ўсіх гарадах ёсць цэнтральнае апаленне, то-бок у Львове, напрыклад, там большасць сядзіць на котлах і на ўсяму гэтаму, то электрычнасць тут вырашае. Ну а як людзі да этого? Да, цяжка, што думаюць? Цяжка, ведаеш, 2 гады таму вот зімой, калі вымыкалі святло, то людзі такія: «Ай, мы там, нам пофиг, мы моцныя». А зараз неяк важка, все спрачаюцца, тарыфы зараз паднялі на электрапастачанне. Мне здаецца, гэта таксама можа быць і добра, что паднялі, тому что, ну, ёсць людзі, якія просто могуць павмыкаць там 200 кандзёраў, і можа быць, гэты падвышаны тарыф з гэтым трохі, ну, трохі зменшыць іх апетыты. Ну, я не впэўнены, потому что тут, ну, адносна Еўропу тут все адно гэта коштуе, ну, нічога не коштуе гэтай электраэнергія. Тобто, ну, явно тут не рынкавая цана гэтага ўсяго, улічваючы, что тут разбомблены ТЭЦ, захоплена атомная электрастанцыя запорожская, тобто цэны мусяць быць яшчэ больш. А ці людзі рыхтуюцца до таго, ці разглядаюць варыянт, што прыйдзецца там неяк дровамі тапіць ноч это зімой і там неяк падладкоўваюць свае дамы под Дровы Так, не, людзі купляюць генератары, людзі купляюць батарэі вялікія, тыпу экафлоу, якія дазваляюць там, ну, в залежнасці ад аб'ёму, дазваляюць там гадзінамі все ж таки штось там, халадзільнік каб працаваў, ці там яшчэ штось, інтэрнэт. Ну, тобто інтэрнэт-кампаніі, правайдеры, яны зрабілі, што і без святла у вас інтэрнэт працуе, табе толькі роутер трэба запітаць, і ўсё. Ну, тобто плюс-мінус хтосьці, ну, там вырашае, але. Тут же пытанне яшчэ прадпрыемстваў, як, ну, што прадпрыемствы не стаялі. Эканоміка Украіны, так, гэта, ну, эканомікай цяжка назваць, больш жыве за кошт таго, што дае Еўропа і Штаты. А калі знішчыць яшчэ і гэта, то потым просто будзе цяжка знову яе будаваць. І тут і пра Украіну ще зараз вырабляе даволі шмат зброі, што цікава. Ну, цікава, ну, це зразумела, вайна, але забаронен экспорт яе. І шмат хто з экспертаў кажа, што нам трэба дазволіць экспорт, таму што Украіна не заўсёды можа у унутранага вырабніка шмат чаго замовіць, і было б класна, калі б не прастойвалі гэтыя вось там заводы, фабрыкі, каб замаўлялі там еўрапейцы, туркі там, ну і розныя краіны, чтоб все ж таки рос гэты вырабніцтва расло. Ну і грошы гэта дае выглядзе падаткаў. Але пакуль што такога рашэння няма. І, можа быць, я разумею чаму: таму што вы дазволіце прадаваць зброю, і все пачнуць казаць: «А вы там, у нас в краіне вайна, вы прадаеце за кардон», ну, не разумеючы просто, як гэта працуе. Вось, на жаль, палітыкі, яны мусяць глядзець на людзей, а людзі не заўсёды ўсё правільна разумеюць. Ну так. А вось з пункту гледжання таго, што это значыць для вайны, то бок, да, перад гэтым, нават перад гэтай праблемай не было падобна, што нейкі бок там неяк перамагае, але з іншага боку было адчуванне, што Расія ў гэтым плане можа вытрываць больш, такой вось, не ведаю, стабільнасць, можна сказаць, у гэтым пытанні. А зараз гэта выглядае як даволі моцны удар по украінскаму боку. Ці гэта можа быць патэнцыйна фатальным? Ну, каб здацца ў вайне, ведаеш, яшчэ на пачатку вайны, калі Расія там пачынала бомбіць по гэтай мірнай інфраструктуры, ну, пасля першых паразак, то все казалі, што ёсць прыклады там Дрэздену, напрыклад, які саюзнікі бомбілі у Другую светавую, сусветную, і казалі, што гэта робіць людзей толькі больш злымі і яны гатовы там ісці ў войск, ваяваць да апошняга. Але мне здаецца, што у нашай інфармацыйнай эры гэта уже не так працуе. Ну, тобто там 2 гады апошнія у всех быў высокі баявы дух, там вораг там штосьці знішчае, у вас няма электрапастачання, вам пофиг, вы змагаецесь. А вот зараз уже люди пачынаюць это все абмяркоўваць, па-першае, просто в інтэрнэце і дзяліцца гэтым негатывам, і таксама пачынае расійская псошка накідваць у гэты бок, там боты пачынаюць пісаць, і людзі пачынаюць сябе накручваць. І таму, ну, незразумела зараз. Ну, мне здаецца, что зараз вот гэтыя удары, яны даволі моцна б'юць по такому баявому духу людзей. Але насправдзе гэта ніяк не тычыцца вайсковых. Ну, тобто насправдзе, ну, неважна, які баявы дух у людзей. Ну, это не так важно. Галоўнае, каб высокі баявы дух быў у вайсковых. І вось гэты удары, ну, яны ніяк не чапаюць гэты баявы дух. Вось. Ясно. Ну, я не думаю, что там украінцы, бо там есть там частка там недовольных украінцаў вельмі такі, якія кажуць, что вось вы не смогли абараніць наши ТЭЦ, хотя абяцалі, тыпу, вкладаць гэта грошы. Ну, гэта просто нереально насправдзе абараніць гэты ТЭЦ ад ракет. І я не думаю, что яны тут влаштуюць майдан. Я думаю, всі ті, хто мог бы зрабіць майдан, яны уже на фронте збольшага ці там дапамагаюць фронту. Таму вось так. А Россия, жыхарам России живется нормально, іх насправдзе вайна-то не вельмі і кранае. Яны там, ну, можа, там белградскія там бачаць вайну, там, что там побач з ім ППОшки знішчаюць, што ім бывае прилетае, яны там трохі разумеюць. Але ты жывеш у Москве, фронт там за 400 кіламетраў ад цябе, амерыканцы забаранілі страляць у бок Москвы. Ну, как бы жыццё амаль там, я думаю, не змянілась. І тут што цікавага. Я знайшоў на адном расійскім ресурсе, что аднаму герою СВО отправили 180 тонн старых коўдр. Это, ну, не ведаю чаму. Можа, это, не ведаю, памылка, можа, гэта так забайцілі, можа, просто праз яго там размяркоўваюцца гэтыя коўдры. Але тут цікава, што гэтыя 180 тонн — гэта 20% ад всех грузаў, якія там за апошні год адправілі расейцы. Ну, тобто і там бачна, графік ёсць, як ён расце, што вось кожны месяц расейцы ўсё больш і больш і больш дапамагаюць фронту. Маё меркаванне, што расейцы просто больш і больш падтрымліваюць вайну. Тобто калі раней большасць была там, можа быць, не зацікаўлена, просто там «моя хата с краю», то зараз яны ўсё больш і больш дапамагаюць, і, ну, это фігова. Один мой сябар лічыць, што просто пачынаюць больш расейцаў мабілізоўваць, яны ўключаюцца ў гэты працэс, ім становіцца гэтая тэма цікава, таму што іх знаёмы уже на вайне, і яны пачынаюць дапамагаць тыпу сваім. Ну, а як думаеш увогуле, калі вось я думаю так пра вайну, пра вось эту вось сітуацыю, што як бы ніхто зараз не перамагае, так? Ведаеш, мне успамінаюцца, конечно, даволі недарэчная аналогія, але вось у Беларусі, калі былі гэтыя пратэсты 20-го году, пасля таго, ўжо пасля 2 тыдняў пратэстаў, калі Лукашенко вярнуў усё, што згубіў пасля першага тыдня, так, там і тэлебачанне сабе вярнуў, там і это, і ў Гародні там тое, што адбывалася, ўсё вярнулася. А далей яшчэ людзі выходзілі, і пэўны час было адчуванне, што перамога будзе, але ніхто не мог адказаць на пытанне, якім чынам яна можа адбыцца. Таму што як бы людзі выходзяць, а нічога не адбываецца. Так, і было просто адчуванне, ну, я зараз так думаю, что адчуванне, што перамога будзе, магло вынікаць просто з таго, што не было зразумела, а як гэта будзе задушана, улічваючы, што за першы тыдзень не атрымалася задушыць. І тут у мяне праскакивае трохі такая аналогія са стаўленнем да вайны, что як бы Расеі да цяперашняга часу не ўдалося захапіць Украіну, не ўдалося перамагчы. Але ці можам мы адказаць на пытанне, а што трэба, каб Украіна перамагла? Што павінна адбыцца і ці это ўвогуле можа адбыцца? Та насправдзе сцэнароў іх тысячы. Тобто гэта як ад класічнага: Украіна у якісь момант контратакуе, прабівае там фронт і захоплівае там Мелітополь, Марыуполь, і расійскае войска сыплецца. Там ёсць варыянты, што у Расеі штосьці пачне валіцца. Ну і мы бачылі, што такі варыянты ўжо амаль здзейснілись, калі Прыгожын шоў на Москву. Тобто ніхто не мог падумаць там за месяц до гэтага, што Прыгожын зараз будзе ваяваць супраць сваіх, збіваць свае самалёты, верталёты. І таких варыянтаў шмат, і тут пытанне, хто першы здасся, я думаю, зараз. Ну, але калі рускіх это надта не тычыцца, эта вайна, так, іх это нічога не чапае, яны яе падтрымліваюць усё больш. Як бы на фронте ў іх нейкіх дадатковых праблем, якіх не было апошнія гады, не ўзнікае, так? Ну да, ну, іх перамог няма, пры гэтым даволі я б сказаў, што яны ваююць мясам зараз шмат. Тобто калі пачыналась вайна, у рускіх было шмат танкаў, шмат артылеріі. Зараз гэтага таксама, ну, немало, але мы все часцей бачым, як яны штурмуюць пазіцыі на гольф-карах, на матацыклах, там хутка яны будуць уже на электрасамакатах гэта рабіць. То есть яны зараз, каб весці вайну, яны вытрачаюць все менш там тэхналагічных якіхсь рэсурсаў, ўсё больш просто людскога рэсурсу. І ведаеш, рана ці позна ў будзь-якой дзяржаве, ну, пачнуць задаваць пытанне, чаму мы так там менавіта ваюем, асабліва у цифравую такую эру. Ну, это калі вось такі, ну, можна ў такое, напрыклад, верыць, просто гэта не факт. З расейцамі ўвогуле все даволі Ну, пакуль што мы бачым адваротную тэндэнцыю: чым больш яны это ўключаюцца. Ну да, но гэта і мы гэта кажам пра цывільных знову ж. Ну, тут трэба заўсёды падзяляць цывільных і фронт. Тобто мы не ведаем, што іх адбываецца на фронте. Россия зрабіла даволі такі. плотны заслон інфармацыйны, і калі і да нас часцей далетаюць там відосы з украінскіх разведдронаў, як там расейцы стреляются. Ну, то там был відос, як у расейца было такое лёгкае параненне, ну, зусім лёгкае, тобто ён мог там пайсці назад, но он просто взял, застрэліўся. Чаму? Тобто вероятно, что просто им, напрыклад, не дазваляюць павярнуцца. Им сказали штурмаваць, все, ты там стаіш. Их там часто не забіраюць. Мы бачым відосы, як там чеченцы б'юць русских за тое, что яны там бухаюць ці там не ідуць в атаку і штосьці такое. І, ну, і праблема, что у нас просто гэта такі блэкбокс, і у нас няма гэтай поўнай картыны, і гэтага малюнка няма просто ні ў каго, нават там у розведак Украіны, Расеі. Тобто яны больш за нас ведаюць, але все адно не ўсё гэтую картыну. І ну, просто да чаго ты вядзеш: Украіне толькі пачалі пастачаць, ну, плюс-мінус нармальную колькасць зброі. Тобто амерыканцы, ну, зараз стабільна адпраўляюць гэтыя пакеты дапамогі, еўрапейцы ўжо разогнались, французы, Макрон сказал, что ён зараз дасць міражы, это вынішчвачы французскага вырабніцтва, ну, даволі такі стары, але яшчэ нармальна выстачыць Украіне. Ну, тобто і выглядае, что захад патроху разганяецца. Ну, а ў Расіі просто няма больш ресурсаў, чым у них ёсць. Ну, у них ёсць Кітай, але там таксама не ўсё так просто все. Ну, шмат хто думаў, что Кітай будзе просто, ну, дапамагаць, як Штаты Украіне, тобто просто на вот вам зброя. А не, яны хочуць там і газ па нізкім коштам, па ўнутранарасійскім, і шмат, ну, іншых ресурсаў. Тобто тут цікава, что далей. І Ну, прадказаць гэта амаль нереальна, я думаю. Но тут яшчэ залежыць, тут все можа дзіўна перавярнуцца, калі выбары ў Штатах адбудуцца. Ну та, а вот і знову ж непрадказальныя выбары. У нас ёсць Трамп, які кажа, что я бы бомбіў Пекін і Москву, если калі бы пры ім Россия уторгнулась ва Украіну, Китаю, Тайвань. Да, і, ну, незразумела, ці прагаласуюць зараз за Трампа, потому что, ну, ты скидываў навіну про то, что яго асудзілі у суде. Так. А за что там его осудили? Карацей, ён там плаціў грошы нейкай былой порназорцы. Так, і ён рабіў гэта, хаваю, ну, трохі мадыфікуючы, фальсіфікуючы свае фінансавыя дадзеныя. І вось за фальсіфікацыю гэтых фінансавых дадзеных там быў гэты доўгі працэс. Трамп казаў, там палітычна матываваны і ўсё такое. Ну, але ў выніку па ўсіх пунктах яго прызналі вінаватым. Ну, тобто Вот. адносна не супер страшное права. Ну, ведаеш, улічваючы тое, як амерыканцы пекуцца, каб у іх нідзе ніколі не было ніякага запісу, что дзесьці штосьці асуджанае. Я не ведаю, чаму для іх это так важно. Ну ладно, трохі разумею, але а тут гаворка пра чалавека, які хоча стаць прэзідэнтам Злучаных Штатаў. Так, і калі амерыканцы про это настолькі пякуцца, каб там штосьці там был нідзе ніякага запісу не атрымаць, то, можа, для іх важна, каб прэзідэнт не меў нічога такога, не меў ніякіх судзімасцяў і так далей. Ну і паглядзім зараз, наколькі для іх это важно, наколькі по Трампу это стукне. Да, зараз я бачу шмат мемаў, што выбары паміж паміраючым дзедам і дзедам злачынцам у Штатах будуць. Таму што, ну, я гляжу на Байдена, і он уже ж не ўдупляе увогуле, што адбываецца вакол. Ён штосьці стаіць там, паварачваецца, бачыць якіх-то там людзей, якіх побач няма, там праходзіць там на гэтым высадка в Нармандии, вот гэты было была 80 гадавін на высадкі ў Нармандии некалькі дзён таму. І ось прыехал там Макрон, там Зеленскі, там шмат розных прэзідэнтаў, яны там размаўляюць з ветэранамі, там штосьці падходзяць да іх, там руки жмуць, абнімаюцца. Трамп просто нікаго не бачыць, просто по гэтаму дывану чырвонаму просто вперед пошел, такі як робот, і все. Но Это дзіўна. Не, ну, так у яго і з самага пачатку яго на тэрміна было нешта такое дзіўнае. Ну блин, ему 81 год. Это я не ведаю, можа быть, нават калі ён абярэцца, ён можа не дажыць до конца свайго срока. Это цалкам верагодна. Стаміўся, я ухожу. Но. Да блин, чаму дзед не хоча просто адпачыць уже на пенсію? Яго ёсць грошы, я можа кніжкі пісаць. Мне больш цікава, чаму Дэмакратычная партыя не мела альтэрнатывы Байдену. Ну, то бок это, ну, ніякі кандыдат, абсалютна ніякі. Трамп, зразумела, чаму выйграў, і ў яго было прынамсі две альтэрнатывы, так, якія маглі б, калі б у Трампа не быў такі агромны рэйтынг, як у самого сабе, якія цалкам маглі б стаць кандыдатамі і можа нават і выйграць гэтыя выбары. Але чаму Байден? Ну, абсалютна незразумела. Выглядае ён супер слаба, але і Трамп штосьці там, ну, карацей, паглядзім. Выглядае як цырк, але цырк, у якому клоун будзе потым управляць усім светом по факту, что Штаты все ж таки адзін з таких самых важных гульцоў гэтай всей палітычнай движухі сусветнай. Як думаеш, калі б вайна адбылася, сапраўды пачалася пры Трампе, наколькі это падрознівалася, адказ Штатаў? А ведаеш, я думаю, что рэспубліканцы насправдзе, калі ім паставіць такія дакладныя мэты вайны, тобто не як зараз, что, ну, якая что зараз для Украіны перамога, напрыклад, ну, незразумела. Тобто або гэта просто выхад там на мяжы там 14 -го году, 91, там ці з павяртаннем Крыма, не з павяртаннем, ці просто гэта эфектыўная абарона і збярэжання дзяржаўнасці сваёй. Незразумела, што перамога. Я думаю, рэспубліканцы таксама гэта не вельмі то і разумеюць. Таму калі б ім паставілі, што вось нам трэба, ну, я просто уже тут цытую аднаго блогера, які шарыць за Штаты і выбары, які сам Штаты жыве, калі сказаць рэспубліканцаў: «Дайце нам 1000 атакамсов, і мы знішчым, ну, мы пераможам у гэтай вайне, мы там сожжем там Москву», напрыклад, то яны б далі. А так, ну, адбываецца просто якась вайна, у якой Украіне даюць толькі зброі столькі, каб яна могла абараняцца, і не больш за тое. І таму вайна зараз выглядае, што можа ісці без конца. Вось, і я думаю, что можа быць, калі б Трамп прыйшоў да ўлады, ён быў больш, ён бы менш ссаўся ў адрозненне ад дзядулі Байдена. А можа, і не, а можа бы ён зліў Украіну. Вот ён такі чалавек, з якім незразумелы. Нават расейцы, яны не ведаюць. Ну, яны то кажуць: «Ура, Трамп прыйдзе, мы пераможам», то Трамп кажа, што я б спаліў Москву. Наполеон, як Наполеон у свой час. Ну, незразумела. Ну, я не думаю, что он реально б заатакаваў Москву. Ну, фігуральна там можа, але ну, я думаю, але фактычна я думаю, что рэспонс ад рэспубліканцаў быў бы мацнейшы. І тое, што зараз рэспубліканцы шмат граюць на такіх трохі умеркавана прарасійскіх настроях, связано просто з тым, што вайна пачалася пры дэмакратах, ім трэба ім штось супрацьпаставіць палітычна, узяць, каб за іх прагаласавалі тыя, хто не згодныя з дэмакратамі у гэтым пытанні. Ну да, но это яшчэ і не большасць рэспубліканцаў все ж таки. Ну, так. Асобная там якась кааліцыя. І, ну, а так большасць рэспубліканцаў вырашаюць свае ўнутраныя палітычныя праблемы там, як вот былі гэтыя скандалы з міграцыяй, яны вырашалі просто іх за конт дапамогі Украіне краіне. Ну так, ну, паглядзім, як там будзе на гэтых выбарах. Вось калі б ты зараз сказаў, як на твой погляд, хто пераможа? Ай, я не ведаю, ну, незразумела. Спачатку здавалось, што у Трампа быў больш высокі рэйтынг, потым у Байдена ён стаў. Я думаю, все яшчэ можа павярнуцца. Ну, карацей, як заўсёды, ідуць наздря ў наздрю, і Ну, гэта цікава, таму цікава глядзець за амерыканскімі выбарамі. І тут я нават не ведаю, за каго балець. Ну, незразумела, на каго ставіць. Ну, так. Так, Америка яшчэ ўсіх нас здзівіць, што б там не адбылося. Спадзяюся, да, пачнецца вайна Техаса з іншай часткай Амерыкі. Вось гэта было б дзіўна. Ну. Так, ну я думаю, з гэтай тэмы мы плюс-мінус скончылі, а у нас ты не так шмат навінаў засталося. Так, ну есть даволі важная навіна, что там мы ведаем, что Путин і Лукашенко, яны забіваюць украінцаў, яны сваіх грамадзян забіваюць, но зараз Лукашенко забіў грамадзяніна Польшы. І, ну, гэта ён зрабіў не сваімі ўласнымі рукамі, зразумела, ён адправіў гэтых мігрантаў, якіх гоняць спецпрызначанцы беларускія на бітву з польскімі пагранцамі. І як рэагуе, ну просто ладно, можа, не все ведаюць гэтую історыю. Зараз ёсць сутычкі на мяжы Польшы і Беларусі, мігрантаў гоняць там АМАП ці там спецназ нейкі на сцяну, якую пабудавалі палякі, а палякі абараняюць там са шчытамі, там з газам, з усім гэтым, пакуль без вогнепальнай зброі. І вось адзін з гэтых мігрантаў, якім намагаецца стаць мігрантам, зрабіў сябе кап'ё, кінуў яго у паляка вайсковага і забіў яго па выніку. І мне цікава, як зрэагавала Польша, что Ну, там Польша насамрэч не так шмат про это кажуць, як магло б здавацца. То бок тут зараз ідуць ты перадвыбарная кампанія ў Еўрапарламент, зразумела, кожны там на свой бок хоча там эту гісторыю скарыстаць, что там мінулы ўрад не занадта падрыхтаваўся, новы ўрад не можа справіцца з сітуацыяй там і ўсё такое. Ну, у Польшы раней была трохі дэбата наконт таго, што за тым мігрантамі рабіць, і былі людзі, якія казалі, што іх трэба пускаць. Вось, але яны былі ў меншасці. Ну і зараз у іх трохі пазіцыя падкасілася праз гэта ўсё. Але насамрэч гэта не стала настолькі вялікай падзеяй, як магло б быць. Это не стала нейкай там тэмай гарачых абмеркаванняў сярод палякаў ці што-небудзь такое. Як бы было зразумела, што штосьці такое можа адбыцца. Ну, гэта дзіўна, что на вашага вайсковага напалі і вам как бы збольшага пофиг. А вось сам як ты думаешь, ці трэба было палякам самага пачатку пускаць гэтых вось мігрантаў, якіх гнаў Лукашенко? Таму что даволі відавочна, что ён гэта робіць, ну, просто каб насаліць Польшы, і калі адкрыць гэтую мяжу, то ён будзе ўсё больш і больш і больш просто падманываць людзей. Яны ж, як кажуць, там у гэтых всех краінах бліжэйшага ўсходу кажуць, что вось тут пускаюць, праз Польшу можна заехаць у Еўразвяз, вы просто ляціце там у Москву, з Москвы едзеце ў Мінск, вас на аўтобусах давозяць да мяжы, вы пераходзіце сабе спакойна. А ну, гэта неправда. Люди прыязджаюць просто на мяжу, ім кажуць: «Все, штурмуйте». Яны не разумеюць, что гэта азначае. Все, іх просто палкамі б'юць і кажуць: «Штурмуйте вось мяжу». І ну, ці трэба, на твою думку, было палякам з самага пачатку пачаць пускаць гэтых людзей? Ну, гэта не зусім рашэнне Польшы унутранае. Так, это ўсё ж таки мяжа Еўразвяза, і у Польшы ёсць свае абавязкі наконт міграцыйнай палітыкі. Хаця, улічваючы, колькі людзей там праз Сяродземнае море трапляе у Еўропу, я не думаю, что это была б надта вялікая змена. Увогуле, конечно, ідэальным было б развязанне, каб рашэнне, каб не было праблемы ўехаць і пачаць працаваць у Еўразвязе. Так что ты просто. Прыязджаеш і пачынаеш працаваць, табе не трэба ніякія дазволы, ніякія візы, нічога такога. Ты не можаш спадзявацца ні на якую сацыялку пасля прыезда, ні на што такое, просто прыязджаеш і пачынаеш працаваць. І у Польшы ёсць дэмаграфічная праблема. Так і ну, гэтую дэмаграфічную праблему часта прыводзяць тым палякам, якія незадаволеныя тым, колькі украінцаў у Польшы. Кажуць, без гэтых украінцаў у нас, ну, зусім эканоміка б спала. Вось, а праблема трохі выкліканая самой дзяржавай, самім гэтым усім імкненнем абараніць усё, як там было 15 год назад, якое было этнічна насельніцтва, такое павінна быць там нібыта і зараз, што вось там раней ты выйшоў па вуліцы, усе размаўлялі па-польску, а зараз ты ідзеш па вуліцы і чуеш там украінскую раз на нейкі час ці што-небудзь такое, а тут яшчэ з'явяцца людзі з іншым колерам скуры і з чым-небудзь такім, і з іншым веравызнаннем, не хрысціянскім. Ось, і нібыта гэта само па сабе стварае праблему. Я не кажу, что это не стварае праблему, стварае, але не само па сабе стварае, з-за таго, что гэтыя людзі альбо садзяцца на сацыялку, альбо пачынаюць займацца злачыннасцю, тому что просто зроблена ўсё, каб ім было складана весці нармальнае жыццё. Так, ну цікава, гэта зроблена наўмысна ці Ну, это зроблена за выключна з палітычнага пункту гледжання, каб нібыта абараніць карэннае насельніцтва, что-нибудь такое. Ну, што мігрант прыедзе, забярэ ў цябе працу, і шмат людзей думаюць у такім ключе, што вось прыедуць там іншыя людзі і яны будуць там канкураваць з намі за наши рэсурсы, там, не ведаю, за нашу краіну. Ну, дарэчы, нам вот это будзе горш. Дарэчы, для Польшы гэта не такая ж вялікая праблема, у вас там 40 мільёнаў, і чтоб сколькі трэба завесці людзей, чтоб іх не пераварыць, не асіміляваць, но это там таксама мільёны, я думаю. А вось пытанне з маленькімі краінамі, напрыклад, Літвой. Літва, ну, все больш і больш скептычна ставіцца да беларусаў у першую чаргу, ну, з расейцамі там увогуле зразумела, а вось все горш і горш ставіцца да беларусаў. І шмат хто кажа, што яны баяцца за сваю ідэнтычнасць у першую чэргу. Таму што калі у Вільнюс прыязджае там 200 тысяч беларусаў, то это уже амаль палова Вільнюса гэта беларусы атрымліваюцца. Яны пачынаюць размаўляць там па-расейску, давайте будзем глядзець праўдзе ў вочы. І Літва павяртаецца там да 90-х амаль, калі там было шмат расейцаў, шмат іназемцаў, які размаўлялі па-расейску. Як ты думаеш, ці мае вось такая маленькая дзяржава маральнае права зачыняць свае межы ад людзей, якія просто хочуць пераехаць жыць у іх? Не, конечно, не мае. Конечно, не мае. Это не павінна быць іх рашэнне. Ось. Тут ёсць такое, што нейкая там культурная асаблівасць, культурная там ідэнтычнасць краіны можа з'яўляцца каштоўнасцю, але это не прычына для гвалту. Так, а калі ты кагосьці не пускаеш на тэрыторыю, там, на уласнасць іншага чалавека, таму что, ну, тыя людзі, которые прыязджаюць, яны ж дзесьці жывуць, яны жывуць, альбо там яны штосьці здымаюць у літоўцаў, альбо яны штосьці купляюць у літоўцаў, альбо яны і, ну, і потым яшчэ і ходзяць на працу кудысьці там на нейкія прадпрыемствы і так далей. І вось ты кажаш уласніку этой кватэры, які там хоча здаць альбо прадаць, уласніку это прадпрыемства, які хоча там, каб беларус там працаваў, альбо кажаш самому там уласніку нейкай там іншай нерухомасць, якую беларус хоча там, напрыклад, зняць там для свайго бізнесу ці штосьці такое, што вось вы не можаце, таму што яны там размаўляюць на іншай мове, што за херня? Ну, натуральна, што з часам нацыянальныя дзяржавы ў тым выглядзе, у якіх мы маем, будуць іншымі. Гэта таксама, як яны былі іншымі 100 гадоў назад, і тым больш калі яшчэ даўней. І гэта імкненне захаваць усё вось, як яно ёсць, і рамантызаваць тое, як яно было. Но это ні да чога добрага не прывядзе. Ну а вось все же поступиться полякам и пропустить гэтых людзей, і ім будуць все больш і больш таких людзей адпраўляць. І, ну, па-першае, у Польшы яны не асядуць. У Польшы яны не асядуць. Яны на мэту ставяць якую-нибудь Германію, яны на мэту ставяць там нейкія там іншыя тэрыторыі. І, дарэчы, шмат у чым менавіта таму, што палякі да іх не будуць добра ставіцца. А вось як ставіцца да людзей, гэта ўжо асабісты выбар чалавека. То бок дзяржава не можа узяць і забараніць людзям перасякаць там мяжу, але яна не можа узяць і забараніць людзям дрэнна ставіцца да мігрантаў. Тут ужо пакуль гэта не пераходзіць у гвалтоўныя дзеянні, тут ужо выбар кожнага чалавека. І палякі шмат якія нават да мігрантаў з Украіны ставяцца непрыязна. А што ўжо казаць пра мігрантаў зусім іншай культуры? І гэта з'яўляецца адной з прычынай выбора там іншай краіны. Хаця, конечно, ёсць нашмат больш важкія прычыны, як, напрыклад, там розныя там сацыяльныя гаранты, большыя заробкі і увогуле багацейшыя людзі. Ну ладно, а Польша Польшай. Ну вось ты кажаш, што, ну, по-добраму то краіна мусіць пускаць тых, хто хоча ў яе заехаць. Так. Ну а калі, напрыклад, у краіне вайна, вот зараз Украіна ваюе з Расеяй, і хоча расеец зайсці на яе тэрыторыю, ці мае права Украіна не пусціць расейца на сваю тэрыторыю? Я не кажу зараз пра зялёных чалавечкаў, я кажу вось просто там з Польшы хоча рускі заехаць, там, не ведаю, жыць у Киеве. Ці Ну, мае права? Гэта зразумелае рашэнне, і тут мы кажам про такое так званае меншае зло, хотя маральнае права, конечно, ўсё роўна не мае. Просто гэта момант, калі дзяржава паступаецца этой маралью дзеля таго, каб павысіць сваю бяспеку. Так, маральнае права тут няма. Ну, а дзе та мяжа, калі можна паступацца маральнымі прынцыпамі нейкімі, а калі не можна? Тобто, А яе ну, няма, окей, а яе няма. Гэта, ведаеш, ёсць шмат такіх вось як бы этычных дылемаў. Так, самая вядомая — гэта дылема ваганеткі, так, ці што-небудзь такое. І па сутнасці, ці можаш ты парушыць правы невіннага чалавека, каб зрабіць іншым людзям лепш? Так вось, ёсць такое: уяві сабе, што ты там супрацоўнік концлагера, так, і ты можаш пайсці там і звольніцца са сваёй працы ці штосьці такое, хутчэй за ўсё цябе заб'юць у выніку. Так, ты можаш выконваць сваю працу, а уявім сабе, што это яшчэ лагер смерти, так, дзе ты знішчаеш людзей, так, і ты можаш ісці і знішчаць гэтых людзей, але ты можаш знішчаць там менш людзей, чым іншыя супрацоўнікі концлагера. І ты разумееш, што калі ты звольнішся там з этой працы, ну, неважно, что с тобой будзе там, ці памрэш, ці не памрэш, то на твоё месца прыйдзе іншы супрацоўнік, які будзе знішчаць больш людзей. Вось, і па сутнасці можна сказаць, што тое, што ты застаешся там працаваць і знішчаеш гэтых невінных людзей, з'яўляецца як бы меншым злом, так. Але ці это значит, что ты невінны? Ну не, ты ўсё роўна Звычайна, знішчаеш што не невінных азначае. людзей. Но ты вось прыводзіш прыклады ўсё ж такі з прыватнага жыцця, калі гэта вырашае адзін чалавек. А у нас тут ёсць дзяржаўная машына гвалту, якая кажа, што вось мы не пускаем расейцаў. І там я упэўнены, што 90% украінцаў кажуць: «Правильно». Ну, яны там могуць быць там агентамі, там кем заўгодна. І, ну, вот ты нават кажаш, што, ну, там моўна вайна, все ж таки можа быць гэта меншае зло. А зараз палякі кажуць: «Мы не пускаем гэтых мігрантаў, таму што калі мы іх пусцім, будуць яшчэ больш адсылаць. Таму вот не пускаць гэтых — гэта меншае зло». Хаця яны там, ну, яны там літаральна паміралі зімой на мяжы. І вось тут уже, ну, і такая дылема, што або увогуле мы не робім зла, або мы просто ўжо дазваляем заўсёды рабіць гэта меншае зло, і тады штось лібертарыянства уже перастае просто як этычная мадэль працаваць. Конечно, ну дык вось, вяртаючыся да таго прыклада, які я казаў пра концлайк, то бок таго чалавека, які застаецца і пачынае там забіваць далей тых людзей, але забіваць іх, напрыклад, у меншай колькасці, такім чынам камусьці жыццё ратаваць, яго можна нават назваць героем, але ўсё роўна павінен адказваць за сваё злачынства, што это ўсё роўна злачынства, і не пускаць, то есть, ну, ужываць гвалт супраць людзей за іх на паходжанне, это ўсё роўна застаецца злачынствам. І ці ўжыць злачынства ў той ці ў іншай сітуацыі, гэта ўжо выбар чалавека, так, альбо арганізацыі, так, але калі это злачынства адбываецца, за яго ўсё роўна у ідэале павінна быць адказнасць. Так, то бок. Ну, а ці робяць памежнікі Польшы зараз якісь злачынства? Ну, таму што па сутнасці так, людзі ідуць, а яны супраць іх ужываюць гвалт, так. Но гэтыя людзі, па-перша, самі Не, калі яны абараняюцца, калі там які ось у выпадку, калі там мігранткі збіраецца там, не ведаю, замахиваецца, каб скінуць кап'ё, і ў гэты момант яго застрэльваюць, то той, хто яго застрэліў, ён як бы абараніўся, так. Ну, конечно, тут кожны выпадак трэба паасобку разглядаць, тут такое агульнае рашэнне тут І цяжка ніхто прывесці. гэта рабіць не будзе, таму. А можа, і не мае сэнсу, ведаеш, можа, і не мае Не, так сэнсу та, я пра гэта і кажу. это рабіць. Ну, карацей, такая сітуацыя цяжкая. Ну, все забываюць, што самае кончана в гэтай сітуацыі — гэта Лукашенко, які аддаў наказ просто так рабіць. Ну так, ну, але ўвогуле, калі б у свеце было дазволена свабоднае перамяшчэнне людзей дзе заўгодна, вось едзеш там і жывеш, так, акрамя ў сітуацыі, калі цябе ўласнік не пускае, то свет быў бы нашмат лепшым, дыктатуры просто б не вытрымалі. А чаму б не вытрымалі? Ну, калі ва ўсём свеце так можна, а ў дыктатуре не можна, гэта ж ідэальна для дыктатур. Тобто, напрыклад, Лукашенко і Путін, яны супер правільна зрабілі, калі далі просто пару выйсці за мяжу, тобто людзям, які былі супраць, даў ім выехаць, да, выехала там сотні тысяч, але, ну, Беларусі там і ў Расіі няма зараз каму супрацьстаяць гэтай машыне. І калі у тебя есть выбор індывідуальна там сесці ў турму, ну, хутчэй за ўсё, тобто не 100%, ну, вялікі шанс сесці ў турму ці з'ехаць, то большасць абірае просто з'ехаць. А калі б былі зачынены мяжы і быў выбор або у турму, або мы все ж таки перамагаем, то, можа быть, штосьці і змянілася. Я думаю, что все ж таки, калі прыняць, што ва ўсёму свеце адкрытыя мяжы, ну, а дыктатура ты іх закрое свой там, можа закрыць, абы не закрываць, то дыктатура бы выжывала лепш, чым калі там хтосьці не мог выехаць. Ну, можа, і так. Такі варыянт. Можа, і так, сапраўды, але для тых людзей, якія могуць адтуль выехаць, это адназначна было б лепш, і для Не, ну, тых на індывідуальным узроўні, так. Так, і для тых людзей, которые іх прымаюць, насамрэч таксама. Так, может быть. Так, окей, супер. Что у нас яшчэ з цікавых навінаў? Ты пра Мілея пісаў, але Там у яго это нічога толком не адбылося. То бок у яго новы там шеф of staff там Гільермо Франкос, і ён там на пакуль Мілей там ездзіў па ўсім тым Гішпаніям і так далей, ён там дамаўляўся з апазіцыяй, там нібыта дамовіўся, а потым у выніку не дамовіўся, і ўсё яшчэ гаворка пра тое, каб правесці это огромны пакет рэформаў Мілея, ён яшчэ больш знізіўся, зменшыўся. Там былі там дамовы наконт кампрамісаў, што некаторыя там рэчы не прыватызуем, напрыклад, але ў выніку ўсё яшчэ не праходзіць, так. І таму вынікі працы Мілея, ну, вельмі шмат у вялікай ступені пад ударам. з-за того, что ён не можа дамовіцца з апазіцыяй, з-за того, что апазіцыя просто блакуе ягоныя рэформы. Ну, вось і у Беларусі ж таксама будзе, не думаю, что вось да ўлады прыйдзе Лібертарыянская партыя Беларусі, а ўсе іншыя будуць ставіць палкі ў калёса, і, ну, будзе вельмі цяжка все ж таки, каб нейкія такія радыкальныя ідзеі, ну, лібертарыянства — это адносна радыкальная ідэя, каб іх прымяняць реально, вам патрэбна, ну, супер вялікая падтрымка народу, тобто прям чтоб там две траціны людзей падтрымлівала лібертарыянскі курс, а гэтага відавочна не будзе. Ты вот паглядзі на самы клёвый лібертарыянскі падкаст Беларусі, не так уж шмат ён праглядаў і набірае, ну, больш, чым я думаў, але менш, чым патрэбна для того, каб там інфармацыйна падтрымліваць Беларускую лібертарыянскую партыю. Так ці ёсць у нас увогуле шансы, ці можа лепш лібертарыянцаў пачаць сябе называць там умоўнымі класічнымі лібераламі і ў кааліцыі з гэтымі, ну, там назваць сябе ліберальнай партыі і просто, ну, все одно ты будешь ісці ў бок лібертарыянства, але вось по такому больш разумеламу для большасці шляху? Ну, Беларуская лібертарыянская партыя ніяк не называецца, бо яна не існуе. Так, і можна сказаць таксама пра ўвесь шырока зразумелы нейкі лібертарыянскі ліберальны рух. Ён ніяк не называецца, яго просто няма. Ёсць асобныя разрозненыя лібертарыянцы, якія дзейнічаюць у розных арганізацыях. І я нават не ўпэўнены, што мае сэнс неяк аб'ядноўвацца, можа, і мае. Ствараць партыю? Ну, по партыю, ну, не партыю, не партыю, хаця б нейкі больш-менш лібертарыянскі цэнтр, не ведаю, ці ліберальны, які б прасоўваў гэтай ідэі больш цэнтралізаваны. Я не ўпэўнены, якую, ну, з іншага боку, каб увогуле хоць нейкія такія вось ліберальныя лібертарыянскія ідэі мелі хаця б шанс, хаця б мець хоць нейкае прадстаўніцтва ў нейкім беларускім парламенце будучыні, трэба рабіць нашмат больш, чым робіцца зараз. Але людзей. Так, але што менавіта рабіць, это вялікае пытанне. Наши слухачы, калі у вас ёсць ідэі, то былі б рады выслухаць. Порог уваходу даволі высокі, я б сказаў, у лібертарыянства. Тут не можна сказаць, тыпу, та мы вам зробім всех роўнымі і, ну, мы пра гэта размаўлялі з Данілам Лаўрэцкім. Калі вам цікава паглядзець відос, там будзе здесь сверху спасылка. І вось можа, нам трэба ствараць больш простыя лозунгі, больш Конечно, трэба. зразумела. Але хто? Конечно. Давайте стварайце. У нас кожны лібертарыянец гэта Ведаеш, прачытаў у мяне Мізеса, ёсць Ротбарда у мяне ёсць класны лозунг: зямлю народу, зямлю сялянам. І гэта сапраўды тое, што трэба зрабіць. Ну, та. Это правда. Это ж один з першых пунктаў. Но зямлю сялянам. Прычым увогуле ідэальна было б, але я не ведаю, наколькі это рэалізуема. Просто ідэальна было б рэальна вярнуць людзям землі, якія ў іх забралі камуністы падчас калектывізацыі. Это Unreal. Паглядзе, ну, прайшло колькі, 100 год, так, паглядзець за 100 год, ці можа калі ты, напрыклад, ну, так, з галавы бяру, вось, напрыклад, у тебя ёсць 2 гады, на працягу якіх, калі гэта зямля ўсё яшчэ знаходзіцца ў дзяржаўных руках ці что-нибудь такое, калі ты зможаш дакументальна даказаць, што ты з'яўляешься нашчадкам это чалавека, у кого забралі эту зямлю, ты атрымліваеш эту зямлю. Так, Аж да, даволі шмат людзей можа даказаць это дакументальна, якія маюць там, цікавяцца нейкай сваёй гісторыі, лазяць у нейкія архівы, якія маюць нейкія дакументы, што хтосьці дзесьці зямлёй валодаў. Так а якое яны права меюць на гэтую зямлю, калі, напрыклад, ну, не факт, што гэтыя людзі б хацелі перадаваць сваім пра-пра-пра Ну, дзецям гэтую зямлю? Гэта пытанне наследавання, і не кожных, калі адбываецца наследаванне, то не кожны як бы піша нейкае апошнюю там волю. Каму перадаць зямлю, і ёсць дэфолтныя механізмы, якія пры гэтым дзейнічаюць. Так, і на іх можна засноўвацца і такім чынам па сутнасці вяртаць награбленае. Награбленыя не намі, конечно, награбленыя калісьці камуністамі. Ну, Вось, але я твою думку не падтрымліваю. Я думаю, что камунізм уже сцёр там все гэтыя правы уласнасці. Это як зараз. Дык калі ён сцёр, то гэта і не атрымаецца зрабіць просто. Ну. А, Ну, я про то, пытанне, што калі вытрачаць атрымаецца, сілы на то гэта. Дык Лепш уже просто знову начаць прыватызацыю, знову просто з нуля, казаць, что вось ёсць механізм, як можна набыць там ці перараспрадзяліць паміж людзьмі зямлю, і давайте ім его выкарыстоўваць. Можа і так, але з этычнага пункту гледжання вяртанне награблена — это правільная рэч, якую трэба зрабіць. Это вельмі лібертарыянская рэч. Вось. Ну, І мне здаецца, ведаеш, яна даволі а папулістычная. чаму тады пачынаецца з камунізм? Ну, тобто чаму пачынаць з там пачатку 20 стагоддзя? Можна пайти там раней, что у какого-то там шляхціча забралі яго зямлю з яго сялянамі, то можа, ён мае права на гэтую землю. І ён а шляхта гамстэдзіла даволі, ну, так нармальна зямлю, тому что яны её там захоплівалі, а потым абаранялі. І тобто можа, у іх таксама ёсць правы, а можа, ну, там гэта шляхта — это таксама не ўласнікі. Можа, трэба павярнуцца там у Кіеўскую Русі, паглядзець там, які тады былі князі. Ну, калі мы кажам пра тэорыю, так, калі мы кажам пра тэорыю, то ўвогуле так. Як бы да якой ступені ты можаш даказаць, што вось гэта вось паўнапраўны ўласнік, да той ступені яно і вяртаецца. Іншая справа, з чым далей ты ідзеш назад, тым цяжэй это даказаць. Так, але калі які-нибудь нясвіжскі замак аддасца Радзівілам, гэта будзе мець сэнс. А ты разумееш, як Радзівілы там, умоўна, вся шляхта атрымалі гэты землю? Яны прыйшлі з войскам, всех там адпиздзілі і сказали: «Гэта наша земля». А то есть яны нелегітымна там все атрымлівалі Ну, так, гэтую это так. землю. Это так. Тобто, ну, я не думаю, что так можна. Ну, але у сялян, наколькі я разумею, быў вельмі нават гамстэд. Не засеянае поле засеяць. Ну, я думаю, что не зусім. Все ж таки там залежала ад того, у кого ты там жыў там. Ну, тут трэба, конечно, нам позвать гісторыка. Я думаю, это супер цікавая тэма, дазнацца, ну, як адбывалася вообще вот это падзяленне зямлі паміж людзьмі вот на наших землях менавіта там да камуністычнай гэтай рэвалюцыі. Калі наши слухачы ведаюць таких гісторыкаў, які шараць менавіта ў гэтай тэме, было б класна з ім паразмаўляць на адным з наших выпускаў. Вось Так. Супер ідэя, клёва ты прыдумаў. Але я думаю, что мы ўжо все скончылі, у нас там тэм ўжо не засталося. Я думаю, что мы тут на 20 хвілін збіраемся, насправдзе уже амаль гадзіна прайшла. Таму можаш завершальнае слово сказаць, калі яно ёсць. Так, усім дзякуй за праслухоўванне. Слухайце нас, пішыце каменты, чытайце кнігі, і Беларусь будзе вольнай. Та жыве вечна. А я спадзяюся, что вы больш будете ставить лайкаў, подписок і все этого цікавого, класного рабіць. Гэта нам насправдзе дапамагае. Да, калі вам штосьці цікава, напрыклад, можа быць, мы з Францішкам маглі б стварыць там список кніг для лібертарыянцаў, можа, якусь іншую інфу, якой вам не хапае. Мы тут, дарэчы, я думаю, про гэта можна уже казаць, мы намагаемся закалабіцца з аднім из лібертарыянскіх каналаў. І я думаю, что калі мы зараз дамовімся, то вот под гэтым відэо уже будзе спасылка на яго, і мы будзем на ём штосьці пісаць, с вами размаўляць, калі вам цікава. Таму да, зможаце там за нами сачыць. Все, да пабачання, яшчэ праз 2 тыдні дакладна будзе наступны выпуск. Всем пока.